Ганцавіцкі семікласнік Алег Насковіч у адрозненні ад многіх равеснікаў марыць не аб новым гаджэце, а аб удзелу ў парыжскім тыдні моды. Каб стаць хоць крыху падобным на Дыёра і Ів Сен-Ларана, пачынаючы дызайнер адзення асвоіў швейную машынку і запісаўся ў аб'яднанне «Моя любимая лялька» ганцавіцкага творчага цэнтра для дзяцей і юнакоў. Вообще, с детства у меня была мечта как бы вырасти и стать модельером. Создавать одежду, как бы у меня появилась такая идея, и вот я прихожу каждую субботу и создаю вот такие вот платья всякие разные. Такіх апантаных творчасцю дзяцей і падлеткаў ад 6 до 16 гадоў тут амаль 1000. Займаюцца ў 133 групах. Толькі па суботах тут працуе каля 80 аб'яднанняў і гурткоў. 11-гадовая Даша Яўсеня з 3-й ганцавіцкай школы прывяла ў гурток не толькі сяброўку, але і малодшую сястру. Я здесь делаю всякие поделки, маме дарю. Меня вот моя подружка Даша, моя одноклассница, сюда привела. Мне с первых занятий очень понравилось. И я решила, что я буду заниматься этим. Я уже здесь занимаюсь 5-й год. Моя мама знакома с Ириной Николаевной, и как бы, когда я сюда пришла, мне очень понравилось, потому что я люблю, ну, я творческий человек, и мне нравится все делать своими руками. Маляванне, дэкаратыўна-прыкладная творчасць, тэхнічнае канструяванне, турызм, спевы і танцы. Магчымасць займацца любімымі справамі ёсць не толькі ў дзяцей з райцэнтра, але і з вёсак Ганцаўшчыны. Мы выезжаем на базу учреждения образования сельской местности, проводим мастер-классы, проводим игровую программу, концертную программу. Вот следующую субботу мы поедем в Куковскую среднюю школу, где приедут ребята с Огаревич и ребята с Кругович. Вялікую папулярнасць за апошнія 3 гады набыла раённая гульня «Што дзе калі». Яе арганізатар – педагог вышэйшай катэгорыі Надзея Петручэня. И второе направление, которым я руковожу, это юный исследователь объединения по интересам. Это работа с одаренными детьми, значит, из городских школ, и сельских. Вот сейчас подключились, из Огаревичской, например, школы мальчик. Его работа, творческое сочинение «Православие в моей жизни», он стал победителем и напечатано в республиканском еженедельнике «Церковное слово». Дарэчы, работа з адоранымі дзецьмі ў ганцавіцкім цэнтры вядзецца з выкарыстаннем цютарскага суправаджэння. Для кожнага школьніка індывідуальная праграма кансультавання і асабістая адукацыйная траекторыя. Вынікі такой работы – дзесяткі ўзнагарод на абласных, рэспубліканскіх і міжнародных конкурсах. Таццяна Будгусаім, Дзіяна Мішчук, Аляксандр Зячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».